Мы атрымалі сваё целеснае жыццё ад сваіх целесных маці. Тады мы не можам не думаць пра вечнае жыццё, якое Бог абяцаў нам даць. Дык праз каго ж мы можам атрымаць вечнае жыццё? Ці можам мы атрымаць яго толькі праз Бога Айца? Не можам. Сказана, што ўсё на гэтай зямлі, вобраз і цень нябеснага. Тое, што ў свеце цэняў, жыццё даецца праз маці. Гэта відавочны факт. Калі ў цэні ёсць маці, то як наконт рэальнасці? Хіба ж не павінна існаваць рэальнасць гэтай маці? Нам трэба пацвердзіць гэтае пытанне праз Біблію. Калі мы даследуем гэтае пытанне праз 66 кніг Бібліі, ці не сведчыў Бог Айцец пра існаванне Бога Маці? Давайте паглядзім на словы з кнігі Быццё, раздзел 1, верш 26. «І сказаў Бог, створым чалавека, паводле вобразу нашага, паводле падабенства нашага». Бог сказаў, створым чалавека паводле вобразу нашага. Бог не сказаў, ствару чалавека паводле вобразу майго, але створым чалавека паводле вобразу нашага. Што ён сказаў пасля гэтага? Паводле падабенства нашага. Пасля гэтага, што ён зрабіў? Бог стварыў чалавека паводле вобразу свайга. Безумоўна, Бог, які стварыў чалавецтва, выказаўся як мы, сказаўшы, створым чалавека паводле вобразу нашага. Хіба гэта не азначае, што павінны існаваць багі-стваральнікі, якія назвалі сябе «мы». Нават калі мы паглядзім толькі на гэты адзін біблейскі ўрывак, ці не зразумела, што чалавецтва было створана не адным толькі Богам Айцом. Давайте працягнем чытаць далей. Верш 27. «І стварыў Бог чалавека паводле вобразу свайго, паводле вобразу Божага стварыў яго, мужчыну, і жанчыну стварыў іх». Вобразам, створаным у выніку слоў «створым чалавека на вобраз наш» сталі мужчына і жанчына. Калі сказана «створым чалавека паводле вобразу нашага», хіба не зразумела кожнаму, што Бог – гэта мноства? Такім чынам, якія два вобразы Бога існуюць? Хіба не былі створаны паводле вобразу Божага мужчына і жанчына? Як усё чалавецтва называе Бога, які мае мужчынскі вобраз? Мы называем Яху, Бог Айцец. Тады, як усё чалавецтва павінна называць Бога, які мае жаночы вобраз? Вядома, гэта Бог Маці. Бог стварыў усё уладкаванне на гэтай зямлі, паводле сваёй волі і задумы, каб мы змаглі зразумець уладкаванне на небёсах. У сапраўднасці, хто мае здольнасць даць нам фізічнае жыццё? Гэта дазволена рабіць толькі Маці. Такім жа чынам, ад каго чалавецтва павінна атрымаць духоўнае жыццё, гэта значыць вечнае жыццё, яго трэба атрымаць праз Бога Маці. Давайте адкрыем пасланне да Галатаў, 4 раздзел. У 26 вершы сказана: «А вышэйшы Єрусалім азначае нябесны Єрусалім, вольны, ён маці ўсім нам». Такім чынам, Бог праз Біблію вучыць нас абсалютнаму факту, што наша нябесная маці сапраўды існуе. Такім чынам, згодна з Бібліяй, хто ў нас ёсць? У нас ёсць Бог Маці. Біблія сведчыць пра тое, што толькі праз Маці мы можам стаць дзецьмі абяцання, якія атрымаюць вечнае жыццё. Дзякуючы гэтым пасланням у Бібліі, мы верым у Бога Айца. І ў нас ёсць вера, каб верыць у існаванне Бога Айца і Бога Маці. Спадзяюся, вы атрымаеце шмат ласкі праз гэтыя словы. На гэтым я хацеў бы завяршыць сённяшнюю пропаведь. Вялікі дзякуй.